Хвала Христу! До Буславскага фесту засталося ўжо зусім мала часу. І варта задумацца, як трапіць на ўрачыстасць. Калі табе ад 14 до 35 год, то мы запрашаем цябе ў 20-ю юбілейную салезіянскую моладзевую евангелізацыйную пілігрымку. СМЭП – это 6 дзён захапляючага падарожжа да Маці Божай. Мы прапануем табе прайсціся па дарогах нашай бацькаўшчыны, паглядзець на яе прыгожыя краявіды, перажыць рэкалекцыю ў дарозе, а таксама добра правесці час з сябрамі. А самае галоўнае, праз малітву і пілігрымаванне да Маці Божай выпрасіць неабходныя для нас ласкі. Цуды магчымы. І гэта не жарт. Мы ўжо распрацоўваем пілігрымку. Абяцаем табе, што СМЭП-20 стане адным з найлепшых тваіх успамінаў. Зарэгістравацца ў СМЭП-20 можна онлайн на сайце СДБ Бай. А як дабрацца ў гэтым годзе да Буслава? Прапаноў вельмі шмат. І выбіраць табе. І я цябе прашу аб адным. Памятай, не праспі гэтае лета. Запрашаем Буслаў! Да сустрэчы!